ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. Дорогие браты и сестры, первая неделя Великого посту. Слухаем заклик Иисуса Христа, каб навертаться и верить у Евангелия. И это вельми оптимистичный заклик. И коли Христос нам дае такую пропанову, то, видать, угледзе у нас такую магчимость и такі потенциал, что гэта магчыма навертаться и верить у Евангелия. Нават тады, калі нам самим часто не верится у магчимость таких зменаў, Христос добра бачыць і ведае нашыя магчымасці. І таму шукайма разам з ім гэтай святасці, которую Ён ужо ад пачатку залажыў у нас, дабрыню, спагадлівасць, веру, усё то любоў, которую Бог залажыў у нас. Усё гэта ў нас ужо ёсць, толькі што трэба будзе нейкім чынам гэта яшчэ адкрыць. Святую імшу ахвяруем, як звычайна, о 10 гадзіне ў нядзелю за нашых парафіянаў, за ўсю парафію, але сёння, браты і сёстры, асабліва заклікаю вас памятаць у сваіх малітвах пра тых нашых братоў і сясцёр, якія несправядліва асуджаныя, сядзяць цяпер на адміністратыўных якіхсьці прысудах, тых, якія пакутуюць ад розных палітычных ганенняў. Прашу вас, памятайце пра іх у малітве. Ну і молімся за наших ворогаў, каб даў ім Бог апамятацца. Каб мы маглі годна злажыць найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельми вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Аминь. Молимся. Усемагутны Божа, праз штогадовае перажыванне Вялікага посту, дай нам глыбей разумець таямніцу Христа і годным жыццём імкнуцца да яе спаўнення. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги Быцця. Так сказаў Бог Ною і сынам ягоным, якія былі з ім, кажучы: «Вось я устанаўлю запавет мой з вами і з вашым потомством пасля вас, і з кожною
Вось я устанаўлю запавет мой з вашымі патомствамі пасля вас і з кожною жывою душою, якая з вамі, з птушкамі, жывёлай і ўсімі звярамі зямнымі, якія з вамі, з усім, што сыдзе з каўчэга, з усім, што жыве на зямлі. Устанаўлю запавет мой з вамі, і больш ніколі воды патопу не заб'юць усялякага цела, і не будзе больш патопу, які спусташае зямлю. І сказаў Бог: вось знак запавету, які я устанаўлю на вечныя пакаленні паміж мною і вамі, і кожною жывою душою, якая з вамі. Кладу вясёлку маю на воблаку, і будзе яна знакам запавету паміж мною і паміж зямлёю. І станецца, калі я павяду воблакам на зямлю, што з'явіцца вясёлка мая на воблаку, і успомню пра запавет мой, які я устанавіў з вамі і з кожною жывою душою усялякага цела. І больш ніколі воды не стануць патопам, што знішчае усялякае цела. Гэта Слова Божие. Все дороги Пана, гэта верность и правда. Все дороги Пана, гэта верность и правда. Дай спознать Твои дороги, Пане, и научи меня стежкам Твоим. Вяди меня в правде Твоей и научи, бо Ты Бог збавлення моего. Все дороги Пана, это верность и правда. Узгадай про милосердность свою, Пане, и про ласку свою бояны спрадвеку. Памятай про меня поводле милосердности Твоей, деля великой добрыни Твоей. Все дороги Пана, это верность и правда. Пан добрый, справедливый, тому показывая грешникам шлях. И он, керуя приниженными у справедливости, и научая покорных шляхам своим. Все дороги Пана, это верность и правда. Чытанне першага паслання святого апостола Пятра. Умілаваныя. Хрыстус аднойчы пацярпеў за грахі, справядлівы за несправядлівых, каб прывесці вас да Бога. Забіты ў целе, але ажыўлены ў духу. У ім таксама ён прыйшоў абвяшчаць тым духам, што ў вязніцы, якія некалі былі непакорнымі, калі Божая доўгацярплівасць чакала ў дні Ноя, у час пабудовы каўчэга, на якім нямногія, усяго 8 душ, уратаваліся праз ваду. Так і нас, паводле гэтага ўзору, яна ратуе цяпер праз хрост, не праз абмыццё цялеснага бруду, але праз абяцанне Богу добрага сумлення, праз уваскрасенне Езуса Хрыста, які, ўзышоўшы на неба, знаходзіцца праваруч Бога
і якому пакарыліся анёлы і ўлады і моцы. Гэта Слова Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Не одним хлебом живе человек, але кожним словом, что выходит з вуснов Божих. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час Дух вивів Єзуса у пустиню. І быў ён у пустыні 40 дзён, дзе яго выпрабоўваў сатана, і быў са звярамі, і анёлы служылі яму. Пасля ж таго, як выдалі Яна, прыйшоў Езус у Галілею, прапаведуючы Євангелле Божие і кажучы, што настаў час і наблізілася валадарства Божие. Кайцеся і верце ў Євангелле. Гэта слова Пана. Сёння вось гэты камплект чытанняў, которые мы зараз прачыталі, як бы гэты состав, который зараз прогучаў. Першае чытанне, яно гучыць як быццам бы добрая гісторыя, але яна расказваецца як быццам бы з канца. Добрая гісторыя, якая мела шчаслівае завяршэнне, пра патоп, пра ўратаванне Ноя, пра ўратаванне стварэнняў, которые жылі на зямлі. І як бы адразу мы выскакиваем у самы канец гэтай гісторыі. І, напэўна, гэта таксама не выпадкова, таму што калі бачым, чым заканчваецца гэтая гісторыя, то ведаем жа, што яна нейкі аналаг мае, нейкае аднясенне да нашага жыцця. Ной перш чым дайшоў да гэтага моманту, калі ён выйшаў з каўчэга, калі Бог сказаў яму, што ўсё, цяпер на небе вясёлка, якая будзе пастаянна нагадваць, што ў нас з табой дамова. Калі людзі знову не вернуцца ў такі грэх, як раней быў, то больш ніколі воды патопу ажно так не знішчаць чалавецтва. І перш чым Ной дайшоў да гэтага пункту, ён прайшоў доўгі працэс, доўгую дарогу. На пачатку, калі Ной пачаў збіраць пасярод мацерыка, далёка-далёка ад мора, канструкцыю, каркас вялізнага судна, разам з сынамі майстраваў, то вядома ж, ягоныя суседзі круцілі пальцам каля віска і гаварылі: Ной, што ты робіш? Дзе мора, а дзе карабль, который ты будуеш? І Ной добра ведаў тое, пра што, чаго не хацелі бачыць, заўважаць другія. І Ной добра ведаў, што грэх знішчае чалавека, што доўгацярплівасць Божая чакае, што ёсць момант на тое, каб вось гэты знак, што Ной будаваў каўчэг, рабіў, здавалася, бессэнсоўныя рэчы. Гэта быў час, пакуль ён будаваў гэты каўчэг для іншых, каб яны глядзелі на яго, здзіўляліся і задумваліся, што гэта азначае. І гэта быў час для іх на навяртанне. Бог сапраўды чакаў. І Бог, можа, нават быў гатовы Ноя паставіць нязручную сітуацыю. Сапраўды, пакуль ён будаваў каўчэг, Бог мог перадумаць за тым патопам. Калі б усе навярнуліся.
І сапраўды гэта вось такі момант, который нам дапамагае сёння зразумець, што Бог сапраўды дае многа часу, дае роўна столькі часу кожнаму з нас на тое, каб апамятацца, каб навяртацца. І Божая доўгацярплівасць, яна сапраўды часамі нас здзіўляе, таму што калі б мы сталі, калі б здавалася б, я быў на месцы Бога, я б так доўга не чакаў. І ніякіх папереджвальных выстралаў паветра таксама не было б. Адразу знішчыць, падчастую заліць усё, але Бог чакаў доўга, даваў многа шансаў перад тым, як ачысціў зямлю. І, мои дарагія, я сёння не хачу гэта гаварыць у такім, каб у вас стварылася ўражанне, што Бог гэта вось такі, такая судовы інстытут, который будзе караць, ачышчаць і так далей. Не, Бог гэта той, который клапаціцца, который хоча даць нам жыццё, прабачэнне, каб мы жылі ў радасці, у праўдзе. І сёння для нас таксама вельмі важна памятаць, што за кожным разам, кожны год Вялікі пост, ён гучыць з таго самага закліку. Кайцеся, гэта па-першае, а па-другое, верце ў Евангелле. Прычым два гэтыя пункты, кайцеся і верце ў Евангелле, яны аднолькава неабходныя, не могуць быць адзін без другога. Таму што калі проста глядзець на свае грахі, которые вядуць мяне ў смерць, которые трымаюць чалавека, не толькі мяне, але ўсіх людзей. Калі гэты грэх трымае нас у смерці, ў няпраўдзе, ў нейкай ілюзіі, гэта бяда для нас. І пакаянне гэта не проста, што я павінен цяпер прыйсці і унізіць самога сябе прад Богам ці прад людзьмі, што вот я такі грэшнік і нягоднік. Бо нам часта, калі мы думаем, чуем слова пакаянне, то ў першую чаргу асацыюецца з нейкім прыніжэннем, што вось трэба ўпакорыцца. Трэба перакрочыць сваю гордасць, што я ж хачу быць кімсьці важным, вартасным, добрым чалавекам. Тут раптам высвятляецца, што я ці ты грэшнік. І вось гэты аспект часта выходзіць на першы план, што гэта пакаянне звязана з нейкім упакарэннем, такім прыніжэннем. Але трэба памятаць, што пакаянне гэта ў першую чаргу пра вяртанне да жыцця. Пакаянне гэта ў першую чаргу пра аздараўленне. Пакаянне гэта ў першую чаргу пра вяртанне да нармальнага стану. Грэх гэта паталогія, гэта хвароба, гэта бяда для чалавека. І пакаянне гэта якраз і ёсць лячэнне з той паталогіі. Это вяртанне ў нармальны стан, у здаровы стан. І, канешне, часамі Бог, каб нас нават схіліць, каб паказаць, што нам патрэбна дапамога, Ён дапускае ў нашым жыцці нейкія выпрабаванні неаднакротна, каб мы маглі прыняць гэтую Божую любоў, Божую ласку, таму што не можа нас змусіць да жыцця па-божаму, ў праведнасці, ў святасці, не можа нас змусіць да гэтага сілаю. Бог можа даць нам гэтае сваё збаўленне, свой ратунак толькі і выключна пры той умове, калі мы самі вельмі з вялікім прагненнем скажам: Божа, так, я хачу жыць па-божаму. Не таму, што ты мяне змушаеш да гэтага, а таму, што гэта глыбока маё прагненне. Я ўжо даспеў да таго, што я хачу жыць так, як ты гэтага хочаш. Што я праўда хачу. І гэта праўда, што можна было б, Бог мог бы, канешне, яго ўсе магчымасці на гэта былі б, што ён мог бы нас нейкім чынам змусіць пад пугаю, пад загадам, выкарыстаць нейкі свой, так скажам, выбачайце, жартам трохі говорю, адміністратыўны рэсурс, каб нас прыжаць, змусіць да чагосьці. Но гэта не метад Бога. Это не па-божаму такія дзеянні. Бог, калі хоча нам даць сваё збаўленне, то толькі тады, каб нас пераканаць у тым, што нам самім гэта патрэбна. І вось для гэтага Бог доўгацярплівы. Дзеля гэтага Ён часамі дае нам мноства розных знакаў, часамі, якія мы ігнаруем, прыкідваемся, што мы гэтых знакаў не разумеем. Хаця на самой справе мы дзесьці там глыбока разумеем іх, но лепш прыкінуцца, што я нічога не панімаю, і тады нічога мяняць не буду. Это пэўная такая цвёрдае сэрца, упартасць, которая ў нас у людзях ёсць, што мы часта вельмі добра ўсё разумеем, што Бог нам гаворыць праз розныя падзеі жыццёвыя,
праз якісь выпрабаванні часамі. Толькі што нам выгадней нічога не рабіць, не рушыцца, потому што мы ўжо прывыклі да жыцця ў такім стане. Я шукаю вобраз, як бы гэта неяк так больш яскрава праілюстраваць. Выбачайце, неяк... Ну ладно, вобраз не надта, можа, прыгожы. Просто свінню, которая прывыкла жыць у балоце, часта вельмі цяжка з гэтага балота выцягнуць, і там цёпленька, утульна і зручна. Выбачайце, вобраз не надта элегантны, але так яно ёсць проста, што мы прызвычаемся, напрыклад, да жыцця ў хлусні, да жыцця ў няправеднасці. Што нам лягчэй прызнаць, што прыкідвацца, што ўсё нармальна, што ўсё спакойна, што ёсць пенсія ў нашай краіне, там, што ёсць сацыяльная якая-небудзь там абарона. І нам лягчэй часамі прыкрыць вочы, што людзей б'юць, садзяць ні за што, што закон не працуе ў нашай краіне. І нам можа быць зручна так жыць. І сатане толькі гэта і трэба, каб мы прызвычаіліся да такога стану рэчаў і жылі. Цяпер я гавару гэта на ўзроўні такім грамадска-палітычным, але дакладна, можа не дакладна, але вельмі падобныя працэсы адбываюцца ў нашым духоўным жыцці. Грэх, у которым мы прызвычаілі, бо я цяпер гавару пра грэх такі палітычны, грамадскі, што ёсць нейкі ўклад, што мы згаджаемся са злом, што мы жывём сярод яго. І мы вельмі доўга згаджаліся, яшчэ з савецкіх часоў, што улада мае права нас гнабіць, знішчаць, прыніжаць, выкарыстоўваць і так далей. Это вось такая сістэма, которая складалася дзесяцігоддзямі, а можа нават і стагоддзямі на нашых землях. Што ўлада – это заўсёды якісьці апарат рэпрэсій. Ці это нармальна? Ці ўлада павінна быць заўсёды з рэпрэсіямі нейкімі звязана, з прымушэннем да чагосьці? Ці для гэтага Бог даў уладу камусьці, каб прыніжаць, каб выкарыстоўваць, грабіць і так далей? І так не павінна быць, это грэх. І падобныя механізмы дзейнічаюць таксама ў нашым асабістым жыцці. Часта вельмі бывае, што нам выгадней, напрыклад, жыць у якіхсьці схемах такіх, што прыкідвацца, што няма ў нас ніякага граха асабіста. І таму што шкада, сорамна прызнацца, не хочацца прызнацца ў нейкіх грахах. Часта людзі гавораць: ой, я там апошнім часам нейкая такая злая і раздражнёная стала. Моя даражэнька, это заўсёды такая была. Проста цяпер прыйшоў нейкі такі імпульс, который выявіў гэта, паказаў. І мы часамі аднеківаемся, нам хочацца прыкідвацца, што ўсё ў парадку. І калі прыходзіць такое асазнанне, то не трэба кідацца зараз у паніку, не трэба зараз гаварыць, што ай, нічога не зменіш, як было, так і будзе, што як я была злая, так і буду злая, што як я была раздражнёная там ці быў, то так і застанецца ўсё. Не, это вось Бог паказаў табе, і трэба прайсці праз многа розных выпрабаванняў. Бог будзе даваць табе у сям'і, у зносінах з тваімі блізкімі многа такіх момантаў, такіх сітуацый, дзе выявіцца якраз твая прыгажосць, твая дабрыня, твая любоў, твая таксама вернасць, адданасць. Я сёння хачу зараз вярнуцца яшчэ раз да вобразу Ноя. Калі ён будаваў гэты каўчэг, так як Бог яму загадаў, то вось пад націскам асяроддзя ён мог бы кінуць гэта ўсё, таму што ўсе смяяліся з яго, калі ён рабіў гэта. І сказаць, што Ной, ты робіш дурную работу. Гэты каўчэг табе да нічога не патрэбны тут. І можна было б кінуць і перастаць змагацца. Тым не менш, Ной заставаўся верным. Ной заставаўся упартым. І гэтая упартасць яго на пэўны момант, калі прыйшла гадзіна выпрабавання, прынесла вельмі прыгожыя плады. І для нас таксама сёння вельмі важна, што не трэба паддавацца, што мы ж створаныя, дарагія браты і сёстры, каб жыць у любові, у праўдзе, у свабодзе, у справядлівасці. І
нам трэба быць шчаслівымі. Мы для гэтага Богам задуманы, Бог для гэтага нам даў свет, даў нам адзін другога, каб мы былі шчаслівыя. І калі прыходзяць такія думкі, што ай, нічога не выйдзе, гэтыя думкі дакладна не ад Бога. Гэтыя думкі дакладна ад сатаны, альбо з нашай дурноты. І калі сёння мы бачым, што Езус выходзіць на пустыню, таксама, і там выпрабоўвае яго сатана. У наступнай нядзелі мы яшчэ будзем больш падрабязна, напэўна, чуць пра гэта на працягу Вялікага паста і пра гэтыя выпрабаванні на пустыні, дзе Езус выйшаў 40 дзён пасціўся. То вось бачым, што з аднаго боку Езус праходзіў выпрабаванні такія, што яны былі вельмі складаныя для яго. А з другога боку, з іншага, там на пустыні выявілася прыгажосць Езуса, ягоная вернасць Богу. І калі сёння ты ці я праходзім нейкія выпрабаванні, ці на працягу гэтых 40 дзён, которые нас чакаюць да Пасхі, ці наогул па жыцці ёсць нейкая рэч, нейкая тэма, которая рэальна для цябе з'яўляецца выпрабаваннем, которая дакучае табе, здавалася б, забівае вось такім месцам пустыні ў тваім жыцці, то гэта не толькі для таго, каб паказаць тваю слабасць, але каб выявілася якраз таксама магутнасць Бога, які робіць магчымым, што ты застаешся верным. Што робіш рэчы, которые здаецца часамі вось такім змаганнем з млынамі, як у Дон Кіхота. І ўсё роўна не пераставаць гэта рабіць. І, дарагія, паглядзіце, што Езус выходзіць з пустыні сапраўды з такой думкай, што трэба прынесці людзям вось гэты пасыл пра валадарства Божае, пра пакаянне, пра веру ў Евангелле. І пакаянне для Езуса яно не было патрэбна, таму што ён не меў у сабе ніякага граха. Але ён добра ведаў, што ён прыйшоў для таго, каб паяднаць нас з Богам. Таму што грэх, вось тое, што патрабуе ў нас пакаяння, вось гэтага аздараўлення, гэта якраз такая штука, которая нас з Богам раз'ядноўвае, раздзяляе. А калі няма ў нас Бога, раўняецца няма ў нас жыцця. І грэх у такім сэнсе з'яўляецца як бы прычынай нашай смерці. І Христос якраз прыходзіць для таго, каб у гэтае месца нашай смерці, нашага граху, прынесці сваёй прысутнасцю прысутнасць Бога. Гэта значыць прысутнасць у нас жыцця. І калі Езус прыходзіць у Галілею і гаворыць, што наблізілася да вас валадарства Божае, то гэта ён гаворыць, што не тое, што наблізілася якосьці палітычныя змены там рэзкія ў іх, ці памяняецца неяк асяроддзе, у якім яны жывуць. Это ён прыйшоў сярод іх. І валадарства Божае – гэта Христос. Сам Христос, который прыйшоў да іх. Наблізілася да вас валадарства Божае, это раўняецца, я з такім самым поспехам могу сказаць, наблізіўся да вас я, Христос. І для нас сёння таксама гэта асноўная мэта, каб быў сярод нас Христос, каб было ягонае валадарства. І там, дзе ёсць валадарства Божае, там уже не будзе месца для хлусні, несправядлівасці, злосці, непрабачэння такога татальнага. Там сапраўды магчыма будзе нават ворагаў зрабіць сябрамі і братамі. Калі будзе сярод нас Христос, калі прыблізіцца да нас валадарства Божае. Таму пакаянне – гэта не толькі справа твая ці мая асабістая, што, канешне, і ты ці я ідзем да споведзі, што мы спавядаемся з нашых грахоў, і сапраўды ў нас адраджаецца, пачынае жыць Бог праз гэтае пакаянне. Але тое, што мы выходзім са споведзі, потым з камуніі, паяднаўшыся з Христом ужо іншымі людзьмі, гэта ўплывае таксама на ўсіх іншых, з которымі мы жывём. Канешне, бывае так, што гэтага не бачна, што часта мы і паспавядаемся, і камунію прыйдзем, але да хаты знову крычым на блізкіх, сварымся і так далей. Але калі раз за разам мы прымаем камунію, раз за разам спавядаемся, гэта мяняе нашае мысленне, мяняе нашае стаўленне да другіх. Не можа не адразу, на гэта патрэбен час. Бог доўгацярплівы.
І чым больш людзей будзе жыць па-божаму, тым больш у нас шансаў, што не будзе месца на такія суды, которые сёння адбываюцца ў нас у грамадстве. І это здаецца, што якія адносіны маюць маё жыццё ў Богу, маё праведнае жыццё, напрыклад, да няправеднасцю, которая сёння суддзі твораць у Беларусі. Як моя святасць можа паўплываць на іх? Дык вось можа. Трэба проста, каб нас, людзей Божых, было як мага больш. І, дарагія, я сёння запрашаю, каб нават калі вам не хочацца дзеля сябе навяртацца, каб прынамсі дзеля нашай краіны, дзеля нашай будучыні, дзеля вашых дзяцей і ўнукаў, каб шукаць Бога, жыць па-божаму, каб разлічвацца з мінулым, таму што пакаянне – это таксама пра тое, што мы адпускаем мінулае. Вельмі важны момант, што мы чакаем вось валадарства Божага сярод нас у такім духоўным плане, у такім грамадскім плане чакаем нараджэння новай Беларусі, але валадарства Божае не паявіцца ў нас, і новая Беларусь таксама не паявіцца ў нас да той пары, пакуль мы не расстанемся са сваім Егіптам, са сваімі камунізмамі, которые жывуць тут во. Пакуль мы не скажам дакладна, што камунізм – гэта сатанізм, это тое самае. Пакуль не будуць перайменаваныя вуліцы ў нашых гарадах, пакуль не будуць выкінутыя помнікі злачынцам і катам, да той пары, пакуль мы не перастанем аддаваць нашых дзяцей у камсамол і акцябраты. Няма чаго чакаць новай Беларусі. Пакуль не будзе вось гэтага пакаяння, пакуль не будзе выразнага прызнання, што гэта грэх і зло, і я ў гэтым не ўдзельнічаю. І, канешне, можна было б спадзявацца, што вось Бог раз і зробіць усё за нас. Але патрэбна такой вось вытрываласці, каб прымаць добрую навіну, которую Христос гаворыць. Таму што проста пакаяцца – это значыць выцягнуць наверх якіясьці нашыя грахі гісторыі, асабістай ці грамадскай. А вось пачуць Евангелля – гэта пачуць, што Бог цябе любіць, што Бог хоча для цябе жыцця, што Бог прагне даць табе жыццё ва ўсёй поўні, у шчасці. І адно без другога немагчыма. Таму што проста пакаяцца і правесці ту цяжкую аперацыю, ты праход праз пустыню на вяртанне. Если ты не будзеш бачыць, дзеля чаго гэта ўсё робіцца, то ты вельмі хутка здасіся. І таму Езус гаворыць, што вось кайцеся, па-першае, і па-другое, верце ў Евангелле, это значыць добрую навіну. Майце мэту добрую перад сабой. Таму запрашаю вас, дарагія браты і сёстры, да такіх роздумаў Вялікі пост, каб сапраўды для сябе і для нашай любай краіны здабыць вось гэтае Божае валадарства. Каб сапраўды Христос быў для нас не проста якосьці гістарычнай постаццю, а быў для нас натхняльнікам і правадыром у вечнае шчасце. Амен. Веру адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, ўсяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, дзеля нашага збаўлення, зайшоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны,
и на третий день уваскрос поводле Писания, и узышел з ними, садить праворуч Айца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и Его володарству не буде конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, як із Айца і Сина походить, якому разом з Айцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророку. Веру у один и святый католицкий и апостольский костел, визнаю один и хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешення померлих і життя вічного у будучому світі. Амінь. Праз Єсуса Христа, який у гэты час Великого посту закликає нас до навертання і покаяння, з довером узнесем до Бога Отца наши просьбы. Молимся за святый Костел, каб усе Его дети об'єдналися у супольним імкненні до одиного і сапраўднага Бога. Тебе просим. Молимся за пастыраў Касцёла, каб яны былі гатовы ачысціцца ад усяго, што перашкаджае ім служыць Богу і людзям. Цябе просім. Молимся за нашу парафію, за ўвесь Касцёл у Беларусі, каб мы былі сведкамі Хрыста ўваскрослага сярод сучаснага беларускага грамадства. Цябе просім. Молимся за народы ўсяго свету, каб яны разумелі, што Христус з'яўляецца іх сапраўдным Богам, які любіць кожнага чалавека. Цябе просім. Молимся за людзей, якія ў сваім жыцці сустракаюцца з асаблівымі спакусамі, каб пры дапамозе ласкі яны засталіся верныя Богу. Цябе просім. Молимся за людзей, ахопленых роспаччу, каб яны прынялі падтрымку Бога, які іх любіць. Цябе просім. Молимся за нас тут сабраных, каб мы былі гатовыя да ахвярнасці і добразычлівасці, якой патрабуе ад нас любоў да Бога і бліжніх. Цябе просім. Міласэрны Божа, Ты заклікаеш нас да навяртання, каб мы маглі яшчэ паўней спазнаць Тваю вялікую любоў. Учыні, просім, каб мы былі паслухмяныя Тваёй волі. Праз Хрыста, Пана нашага. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный.
Пане наш Божа, учини, просим, каб мы належным чином складали Табе ахвяру, якою розпочинаєм подрихтовку до святкування великодної таємниці, праз Христа Пана нашого. Пан з вами. Угору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. Соправды годна гэта и справядлива, слушна и збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Бо Ты ласкаво дозволяєш Твоїм вірним, з очищеною душою, штогод радостно чекать великодних свята. Каб праз щирую молитву і учинки милосердності, а так само праз удел у сакраментах одрадження, яны досягнули повноты ласки дятей Божих. Тому з анёлами и арханёлами и з усими святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом с ими ускликаючи. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, ўсемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Это великая таямница веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твое преступление. Успоминаючи смерть і з мертвих повстання Твого Сина, ахвяруєм Табе, Пане, хліб життя і келих збавлення. Дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, розсеяний по усім світі. Удоскональ Його у любові, разом з папом нашим Франтишком, біскупом нашим Казіміром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на увоскрашення, і про усіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага світу. І дозволь їм убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей, Панной Марією, со святым Юзефом її обранником, со святими апостолами, святым Казіміром, святым Піо і усіми святими, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего, Єсуса Христа. Праз Христа с Христом и у Христе, Табе, Божа, Ойча всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заковал нас от злого. Ой, Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди во царство Твое, будь воля Твоя, Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольные от граху и захованные от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага, Езуса Христа. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить Його супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою.
Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грахи світу, щасливые, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слово, і будзе аздароўлена душа моя.
Молимся. Подмацованные хлебом небесным, яки живить веру, повеличивая надею и узмацняя любовь, просим Тебе, Пане, каб навучив нас прагнуть Єзуса Христа, хлеба живого и правдивого, и жить кожным словом, что с Твоих вуснов выходит, праз Христа Пана нашего. Великий дякуй за кожную ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Няхай за учыненае добро ўзнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Отец Францішак Асіскі. Прабачце. На гэтым тыдні адзначаем у панядзелак свята катедры святого Петра Апостола. Заклікаем таксама, сябры, вельмі моцна заклікаем да малітвы за Беларусь. Гэта канкрэтныя прапановы ёсць. У аўторак пасля вячэрняй святой імшы набажэнства перапрашэння за зло і грахі, якія былі учыненыя у беларускім народзе і беларускім народам у тым ліку. Гэта таксама пра пакаянне крыху. У чацвер адарацыя Найсвяцейшага сакраменту пачынаецца з 16 гадзіне. А таксама яшчэ вельмі заахвочваем штодзённа о 21 гадзіне духоўна яднацца з хрысціянамі розных канфесій у адвольнай малітве, такая, якая вам больш падабаецца, у малітве за Беларусь. Да гэтай малітвы таксама заахвочваў нас ксёндз біскуп Юрый Касабуцкі. Это супольна і сярод шматлікіх праваслаўных, пратэстантаў, каталікоў гэта ініцыятыва недавно появилася. І таму запрашаем і вас, дарагія. Можа хтосьці вяночак памоліцца, можа нехта ружанец. О 21 гадзіне кожны вечар. Нават калі гэта будзе проста кароткі заклік, што ты ідзеш дзе-небудзь там па кватэру, ўжо, можа, кладзешся спаць, хаця бы проста ўспомніць пра Беларусь перад Богам. І хай гэта будзе о 21 гадзіне, каб усе разам маліліся. Великапостнае набажэнства крыжовага шляху адбываецца на працягу Вялікага посту па пятніцах о 8:30 і о 17:15. Для дзяцей о 10 гадзіне. Па нядзелях песні жальбы перад ранішняй святой імшой о 7:30 і перад вячэрняй святой імшой о 17:30. Да ўвагі дарослых, якія ніколі не былі ў споведзі, не прымалі сакрамэнты Эўхарыстыі. Прадаўжаецца запіс у групу падрыхтоўкі да гэтых сакраментаў. Можна запісацца ў закрыстыі. Інфармацыя пра пачатак падрыхтоўкі будзе агучана пазней. У нашай парафіі працягваюцца біблійныя сустрэчы для дарослых па аўторках о 19 гадзіне ў катэхетычнай зале. Уваход знізу ў левае крыло кляштара. Запрашаем таксама ў нашу касцёльную краму, дзе можна набыць рэлігійныя часопісы і некаторыя кнігі. Дарагія сябры, Вялікі пост, як вы ведаеце, гэта асаблівы, вельмі спрыяльны час на малітву, на пост і, канешне ж, міласціну. І ў гэтым духу, у сувязі з гэтым, заклікаем паглыбіць у нашай парафіі практыку, якая ўжо раней была, мінулыя гады, наколькі я даведаўся тут ад парафіянаў, што мы асабліва таксама памагаем патрабуючым. У Вялікім посце асабліва, але на працягу года таксама. І таму сёння хачу запрасіць вас тым больш, таму што апошнім часам патрэбна дапамога канкрэтным сем'ям нашай парафіі, якія фінансава пацярпелі у выніку якіхсьці падзей складаных у жыцці. І вельмі прашу вас быць сапраўды спагадлівымі і адзінымі. Гэта няхай будзе такім таксама праяўленнем нашай спагадлівасці да нашых братоў і сясцёр. І няхай цяперашнія выпрабаванні якраз гэтую спагадлівасць у нас і выявяць,
показалася. Тому що ми люди, може, і добрі самі по собі, але ось нам потрібні нагоди, каб гэта дабрыня мела магчымасць праявіцца нейкім чынам, каб яна паказалася не толькі, што мы ў душы добрыя, але ў канкрэтных учынках. І таму прашу, калі хтосьці можа падзяліцца якімісьці прадуктамі з гэтымі сем'ямі, прадуктамі, якія маюць даўжэйшы тэрмін захоўвання, такога тыпу, як, скажам, якіясьці там кашы, можа, ці крупы, алей, напрыклад, таксама, то можна гэта прыносіць, пакідаць у закрысты, і мы потым будзем раздаваць патрабуючым. Калі хтосьці хоча пакінуць грашовую ахвяру, то, калі ласка, тут вось ёсць каля крамы скарбонка спецыяльная, і можна пакінуць якуюсьці грашовую ахвяру на гэтыя мэты. Будьце, браты і сёстры, салідарнымі, таму што сёння Бог запрашае нас асаблівым чынам. Каб нашае сэрца мянялася, трэба, каб яно рабіла нейкія канкрэтныя крокі ў бок навяртання. І міласціна – гэта адзін са сродкаў побач з малітвай і пастом, вельмі эфектыўных сродкаў, каб нашае сэрца мянялася, не толькі стан нашага кашалька. Няхай Бог дае. Я таксама не буду не хваліцца, але таксама мы з братамі будзем прадпрымаць нейкія свае высілкі, як дапамагаць. Добра зрабіць это часамі такім чынам, што нешта заканоміць з таго, з чым мы карыстаемся звычайна, Вялікі пост ад чагосьці адмовіцца і заканомленыя сродкі прызначыць на дапамогу камусьці, хто больш патрабуе. Прапануем таксама прамую трансляцыю нядзельнай святой імшы о 10 гадзіне на нашым YouTube-канале. Каб знайсці, трэба шукаць парафія святого Казіміра, касцёл святого Піва Маладзечні. Тыя, хто прымаў у гэтым годзе канфірмацыю і яшчэ не забраў дыскі з фотаздымкамі, засталося 6 дыскаў у закрысты, калі ласка, падыдзіце, забярыце. Усе аб'явы і іншую карысную інфармацыю можна прачытаць на нашым сайце pio.by. Дарагія сябры, вельмі запрашаю вас, я сам маю ратунак такі, таму што бывае часта, што і настрой кепскі, і дэпрэсія якаясьці, і безнадзея таксама. І тое, што мне асабіста памагае, это чытанне Евангелля. І таму запрашаю і вас таксама карыстацца гэтым, асабліва тады, калі прыходзіць якісьці смутак, безнадзея. Адкрывайце Евангелля. Чытайце тое, што гаворыць Христос. Памятайце, што Евангелля – гэта само слово перакладаецца як добрая навіна. Добрая навіна ў тыя месцы, дзе навінаў бывае многа кепскіх якіхсьці. Таму прыміце Божае благаславенне, жадаю добрага тыдня. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в упокой Христа. Святый Арханёле Михале, беражы нас у змаганні супраць спакусаў і пастак злога духа, будь нам абаронаю, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амен.